У Беларусі няма ніводнага саліднага і цікавага выдання ці даследавання, прысвечанага менавіта пагоні. Толькі нейкай там брашуркападобныя прыклады з 1990-х. Пра афіцыйны герб такой кніжкі таксама няма, бо, ну выбачайце, там няма пра што пісаць. Ані гісторыі, ані эстэтычнай арыгінальнасці. Таму давайце сёння пагаманім пра годныя нашай увагі рэчы. Мы канал «Загляне сонца». Паехалі! Калі казаць пра ранні перыяд, то бок 11-12 стагоддзя, ніякай пагоні на нашых землях не было. Тая Беларусь, ну, геаграфічна, знаходзілася ў арэале руска-візантыйскай культуры, то бок дамінавалі розныя варыянты трызуба, які быў адзнакай Рурыкавічай, прасці Господзі, у даволі шырокім арэале цывілізацыі з назовам Русь. Дарэчы, мы рабілі адмысловае відэа пра тое, што такое Русь і як гэты назоў скралі ў нас расіяне, таму, калі ласка, паглядзіце, упадабайце відос і падпішыцеся на наш канал. Пра тую самую Русь сведчыць сучасны герб заслаўя. Гляньце, калі ласка, і параўнайце яго з гербам Украіны. У тэорыі, каб гісторыя крышачку павярнулася інакш, гербам Беларусі мог быць таксама трызубападобны сімвал ці варыянт на тэму выявы розных там святых, якіх актыўна карысталі князі, якія жылі на гэтай тэрыторыі. Калі ж казаць пра сюжэт з узброеным чуваком на кані, то ён быў агулам папулярны ва ўсёй Европе. Простае пытанне, чаму менавіта ён? І такі ж просты адказ. Дамінацыя, альфачыства, мачызм. Сярэднявечча. Узброены вершнік, рыцар – гэта сімвал улады і ўсяго прыгожага і вельмі статуснага. Такія чувакі і іх брыгады стваралі і разбуралі цэлыя дзяржавы, трымалі ўсё пад сваім кантролем. У нашым кейсе сюжэт пагоні можа быць цалкам звязаны непасрэдна са словам Літва. Ну, гэта калі верыць некаторым гісторыкам. Бо Літва ад лейтаў. Лейты – гэта ўзброеныя такія ваяры князя. У нашай мове засталося нават роднаснае слова лейцы, то бок дэталь конскай вупражы. То бок Літва і пагоня – гэта і ёсць пра вайсковую карпарацыю, якая яшчэ пры міндоўгу прыйшла да поспеху, а далей толькі пашыралася ў плане падкантрольнай рэсурснай зоны. Само слово пагоня, канешне ж, балцкага паходжання, але старадаўнерускае, бо чалавек гоніць ворага. Гэта ўсё пра 14 стагоддзя. І гэта самая пагоня, як сімвал, выходзіць на сцэну і выходзіць пад суфіты ў 14 стагоддзі. Пагоня становіцца гербам княскага роду Гедымінавічаў, як правіла, у спалучэнні з калюмнамі альбо стаўпамі Гедыміна, бо яно нагадвае такія вось слупочкі. Што важна, ні пра які крыж на шчыце яшчэ гаворкі не было. На візуале мы наогул можам не бачыць ніякага шчыта, або, як у варыянце пагодзі Жыгімонта Кейстутавіча, замест крыжа там на шчыце тыя самыя калюмны, пра якія я казаў крышачку вышэй. Адкуль тады з'явіўся крыж? Ёсць рамантычны, і яны мне вельмі падабаюцца версіі на гэты конт. Маўляў, гэта крыж Ярылы, паганскага бога сонца. Альбо вельмі папулярная версія, гэта крыж Ефрасіні Полацкай. Усё гэта прыгожа, і яшчэ раз кажу, што мне вельмі падабаецца, але наш гістарычны рэдактар кажа, што гэта ўсё гістарычныя казачкі. Прынамсі, князі ВКЛ і іх блізкія вельмі здзівіліся, каб пачулі такі расклад. Больш-менш кананічная пагоня, найбольш блізкая і да нашага герба, і да літоўскага вітэса, з'явілася пры Ягалі, то бок на мяжы 14 і 15 стагоддзяў. Пры ім ужо акурат з падвойным крыжам на шчыце, і трэба зазначыць, што найбольш прыгожая выява гэтага варыянта, мабыць, знаходзіцца на надгробку Ягайлы ў Кракаве на Вавеле. Будзеце, загляніце і ацаніце. А крыж той мае сваю глыбокую гісторыю, і вядомы ці то як латарынгскі, ці то як патрыяршы, ці андагавенскі і гэтак далей. Сёння мы яго бачым на гербе, напрыклад, Славакіі, в Угоршчыне, ці, калі бліжэй да нас, то нават Вільні. Такім гербам да Ягайлы карыстаўся яго папярэднік на польскім прыстоле Людвік Венгерскі. Таму праз яго Ягайла і ўзяў, верагодна, гэты сімвал. Прабачце нам, калі ласка, шаноўная Ефрасінія Полацкая. Ваш крыж тут не пры чым. Па статутах ВКЛ пагоня менавіта як дзяржаўны сімвал мае з'яўляцца на пячатках, у дакументах, на гербах гарадоў
паветаў і ваяводствах, то бок шмат дзе. Яна стала гербам Менскага, Полацкага, Віцебскага, Наваградскага, Берасцейскага, Мсціслаўскага ваяводства ВКЛ. То бок паўсюдна гэты рыцар, а розніца магла быць толькі ў каларыстыцы. А былі і розныя варыяцыі на тэму. Напрыклад, у татарскай конніцы была свая пагоня, без крыжа, што важна, бо мусульмане, а у вершніка ў руках лук, і ён так ліха з каня упаў абароты, адстрэльваецца ад кагосьці. Спадзяемся, што паспяхова адстрэльваецца. Або пагоня для лянівых. Вельмі мне падабаецца гэты неймінг. Гэта так званы малы лаканічны варыянт, калі на шчыце толькі рука з мячом. Без каня і без самога рыцара. Тыпу такі паўнамёк. Хто будзе сябе дрэнна паводзіць, атрымае па срацы. Ну і, конечно ж, пагоня стала нашым міжнародным брэндам, бо на картах ці ў запісках рознага кшталту падарожнікаў пра нашыя землі ўжо стабільна з'яўляецца выява збройнага рыцара на кані. Яны, маецца на ўвазе падарожнікі, маглі блытацца ва унутранай пабудове Рэчы Паспалітай, дзе там Польшча, а дзе Літва, бо на гербе дзяржавы побач былі і арол, і пагоня. Але нашы стабільна разумелі, дзе там тэрыторыя пад крылом арла, а дзе пад пагоняй. Так, напрыклад, пагоня трапіла на герб польскага Беластока, які да 1569 года быў часткай ВКЛ і толькі пасля стаў тэрыторыяй Польшчы. Што цікава, у Расіі пагоня не была пад забаронай. Яе ўключылі ў геральдыку падняволеных тэрыторыяў. Мы бачым і на гербах Віцебскай, Віленскай, Магілёўскіх губерняў тую самую пагоню. Часам у спалучэнні з расійскім арлом. На гербе, напрыклад, Гродзенскай губерніі пагоня была ажна да 1845 года разам з зубрам. Пасля яе прыбралі, а з зубра, дзякуй Богу, пакінулі. Ну, бо пушча, лес, экалогія і гэтак далей. А вось пагоня ў спалучэнні з польскім арлом, напрыклад, на пражцы ці брошцы магла ўжо выклікаць праблемы з паліцыяй. То бок такое дваістае стаўленне. То бок калі гэта герб, то гэта геральдыка, калі гэта нейкая там персанальная рэч, то гэта палітычная заява. Пагоню выкарыстоўвалі і паўстанцы Касцюшкі, і нашы людзі ў войску Наполеона, і паўстанцы 1830 гадоў, і паўстанцы 1863. Але ніякай поўнай забароны не існавала. Нават царская віленская паліцыя ажно да пачатку 20-го стагоддзя насіла пагоню на сваей форме, бо гэта губернскі герб. Дык вось, нам гэта, магчыма, цяжка сабе ўявіць, але ў той імперыі быў распаўсюджаны прынцып прыцягваць у сваю арбіту і пераварваць папярэднія традыцыі. А выкарыстанне акупантамі старога герба падкрэслівала адметнасць гэтых далучаных тэрыторый. Пагоня ў нейкім сэнсе была яшчэ адным брыльянтам у кароне расійскай імперыі. Літоўскі нацыянальны рух, які распачаўся крыху раней і актыўней за наш, не меў праблемы ў сімвалах. Стаўку адразу зрабілі на спадчыну ВКЛ. Таксама мелася дыскусія, ці калюмны, ці падвойны крыж, ці пагоня як герб. Пасля вырашылі, што выкарыстоўваем усё, але пагоня – цэнтральны сімвал. У беларусаў, калі параўноўваем, у плане брэнда была бяда. Дыскурс часоў нашай нівы пачатку 20-го стагоддзя – суцэльныя лапці і гора горкая, плач і слёзы сялянскі. А тут нейкая пагоня, цалкам нешта адваротнае, рыцарскае і куртуазнае. Яе з беларускага нябыту для нас выцягнуў спадар Вацлаў Ластоўскі. Калі вы хочаце выпуск пра гэтага чалавека, калі ласачка, напішыце ў каментарах, ну, калі вам бяспечна. Мы абавязкова прыслухаемся і зробім. Ну і не забудьте, калі ласка, падпісацца на наш канал. Нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Дык вось, працягнем пра спадара Вацлава. Менавіта ён падказаў Максіму Богдановича. Маўляў, пішы, чалавеча, верш пра наш сімвал. Так, як трэба. Ну і малодзенькі Богданович, які наогул рос сярод расійскай культуры, не меў выбару і напісаў верш-гімн пагоне. Цікава, што ў сюжэце верша таго Богданович фактычна намаляваў карцінку з германскай міфалогіі. Сюжэт пра дзікае паляванне, калі ў часы моцнай буры па небу праносяцца на конях узброеныя вершнікі, духі і багі. Атрымалася прыгожа і моцна. У палітычнай тусоўкі БНР наконт пагоні на пачатку не было ніякай еднасці. Гербам рэспублікі мог стаць, напрыклад, сноп з касой і граблямі, які мы бачым, напрыклад, на пячатках народнага сакратарыяту БНР. Ну, такое было разуменне беларушчыны тагачаснае, але ўсё ж перамог варыянт з пагоняй, які разам са сцягам і быў зацверджаны як сімвал дзяржавы. Дзякуй Богу. Не было адзінага кананічнага варыянту, таму малявалі з невялікімі адрозненнямі, але што характэрна, чувак на выяве, там яшчэ без вусоў, ну это як правіла.
У часы Другой сусветнай вайны пры немцах пагоня не з'яўлялася гербам генеральнай акругі Беларусь ці якой-кольвек іншай адміністратыўнай адзінкі. Яе зрэдку выкарыстоўвалі, напрыклад, у беларускіх школах, якія працавалі пад акупацыяй, на атэстатах, як прыклад, ці на сцягу наваградскага швадрону Барыса Рагулі. Бадай і ўсё. І вялікае адрозненне літоўцы, бо яны выкарыстоўвалі свайго віціса масава на амаль што кожнай пячатцы. Пагоню як сімвал узяла для сябе БЦР, Беларуская цэнтральная рада. Гэта ўжо пачатак 1944 года. Яна ж была на другім усебеларускім кангрэсе ў канцы чэрвеня таго ж 44 года перад самым канцом вайны. Далей БЦР як структура карысталася тым самым варыянтам сімвала ўжо ў эміграцыі, менавіта ў ЗША. Асобна был урад БНР у эміграцыі, які таксама карыстаўся пагоняй. Ну і рэшта нашых людзей, якія хацелі таксама неяк пазначыць сябе беларусамі, мелі опцыю рабіць, напрыклад, значкі ці пярсцёнкі, пячаткі з пагоняй. Яскравы прыклад гэта футбольная каманда Беларусь, горад Нью-Йорк, прыблізна 1950-е. Там пацаны на майках нашылі сабе пагоню. У БСР ніякай пагоні, зразумела, не было ў значэнні нацыянальнага сімвала. Яе можна было б сустрэць хіба мега рэдка сярод музейных экспанатаў часоў ВКЛ ці ў гістарычных публікацыях. Некаторыя нацыянальна арыентаваныя чувакі выкарыстоўвалі такі люфт, дурылі сістэму, так бы мовіць. Напрыклад, працуе чалавек у музеі і для афармлення буклету бярэ прамаляваную манету часоў Жыгімонта Аўгуста. А там пагоня. Усе свае ўсё разумеюць, а перад чыноўнікамі можна адбрахацца. Ну гэта ж тыпу манета, а што тут такога? Калі саюз аслабеў і троху расціснуў свае кіпцюры, пагоня вярнулася разам з беларускім народным фронтам, які набіраў абароты і папулярнасць пад канец 1980-х. Дзякуючы публікацыям і агітацыі ўжо можна было не толькі распавесці пра сімвал, але і абаснаваць яго гістарычнасць грунтоўна. Снапоў з косамі, дзякуй Богу, ўжо ніхто не прапаноўваў, бо стаўка была на доўгую тысячагадовую гісторыю Беларусі. Таму толькі пагоня. У 1991 годзе пагоня, як і БЧБ, нарэшце былі канчаткова зацверджаныя як дзяржаўныя сімвалы. Эталонны герб было даручана ствараць групе мастакоў. Яўген Кулік, Уладзімір Куркоўскі, Леў Талбузін, яны і намалявалі тую пагоню, якая трапіла на пашпарты, паштовыя маркі, шэвроны міліцыі і спецназу. Дарэчы, трэба адзначыць, што першы варыянт формы беларускай міліцыі выглядаў нічога сабе. Чыста візуальна пагоня мела некаторыя адметнасці, нават спрэчныя. Казалі, маўляў, конь не падкаваны. Што гэта такое? Або шалом рыцара не з той эпохі, больш ранні, чым усе астатнія. Ці тэма пра форму крыжа, ці ён ефрасінеўскі, ці яшчэ які. Урэшце, рыцар атрымаўся вусатым па мужчынскай модзе 70-х, 80-х гадоў 20-го стагоддзя. У кожным разе, наша пагоня адрознівалася ад літоўскага віціса і рыштункам, і хвастом долу, бо ў літоўцаў хвост дагары. Ну і так было да 1995 года, да таго самага рэферэндума, пасля чаго пагоня пачала выціскацца з ужытку і заставацца толькі гістарычнай спадчынай, напрыклад, як на гербе Віцебска ці Магілёва. У 2007 пагоню прызналі гісторыка-культурнай каштоўнасцю на хвалі чарговай лібералізацыі. Ніхто гэтага рашэння не адмяняў, але за пагоню тут і цяпер на тэрыторыі Беларусі можна заехаць роўна таксама, як за БЧБ-кеды ці манікюр, бо не да законаў. Калі 1000 беларусаў набілі пагоню сабе ў якасці татухі, а я нагадваю, што татухі гэта выключна інтымная справа і набіваюцца яны для самога сябе, дык гэта пра нешта сведчыць. Цяжка сабе ўявіць, ну прынамсі мне цяжка сабе ўявіць, калі параўноўваць пагоню і сённяшні дзяржаўны герб, гэтую капусту, каб яе капусты было на целах больш. І каб нехта набіў сабе яе ў здаровым розуме, гэты саўковы герб разліву 1995 года. Пасля 20-го людзі давялі найперш самі сябе, што пагоня наш герб, і ён падабаецца шырокім масам. Ну і ўрэшце рэшт пагоня вярнулася на поле бою, як і сотні гадоў таму, бо менавіта пад ёй зараз ваююць беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне. Беларусь! Беларусь! Маці моя радзіма! Маці моя радзіма! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Клянуся вызваляць і бараніць цябе! Гэта сімвал моцы, еднасці і няспыннага руха наперад. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Давайце рухацца наперад і беларусець разам.